Добрый день! Сегодня мы поширим уявление про жанры лирики, познакомимся с таким поэтичным жанром, как романс, доведаемся историю створения лиричного твора Максима Богдановича, послухаем вершаванный твор, поназираем за рухом переживания у лиричного героя с уликом мастацких сродков у творы. Вспомните, с какими видами лирики вы уже познакомились ранее. Поставьте видео на паузу, выполните задание. Размеркуйте приклады вершов и имены авторов, яким яны належать. А потом проверьте себе. Максиму Богдановичу належить у белорусской литературы особливое место. Як поэт, ён перш за ўсё адметны тым, што прывіў беларускай літаратуры высокія эстэтычныя якасці. У яго лірыцы шырэй выяўлялася індывідуальнае багацце свету ўнутранага жыцця чалавека, шматграннасць яго адчуванняў. Найбольшая заслуга Богдановіча перад беларускай паэзіяй якраз у тым, што ён вылучыў, паставіў на першае месца пачуццё асобы. Самая светлая мелодия, самая проникненная молитва были створаны закаханным человеком. Почуццё кахання обовязково приходит до кожного. Верш Максима Богдановича «Романс. Зорка Венера» относится до интимной лирики. Звернитесь до сторонки 76 учебного допоможника и познайомьтесь с артикулом про гэты вид лирики. У інтымнай лірыцы выяўлены пачуцці да прадмета захаплення. Для такіх твораў характэрна своеасаблівая інтанацыя. Героямі ў іх выступаюць ён і яна. Верш «Зорка Венера» адразу атрымаўся агульнае прызнанне. У гэтым рамансе прысутнічае неба з планетай Венерай, зоркай закаханых. Шчыры маналог лірычнага героя да дзяўчыны, як і ягоная заява аб тым, што расстацца нам час наступае. Паслухайце выразнае чытанне верша Максіма Богдановіча. Романс. Зорка Венера узышла над зямлёю. Светлые згадкі с собой прывяла. Помнишь, калі я спаткаўся с тобою, зорка Венера узышла. З гэтай пары я пачаў углядацца ў неба начное і зорку шукаў. Тихім каханнем к табе разгарацца з гэтай пары я пачаў. Але расстацца нам час наступае. Пэўна ўжо доля такая ў нас. Моцна кахаў я цябе, дарагая, але расстацца нам час. Буду ў далёкім краю я нудзіцца, у сэрцы любоў затаіўшы сваю. Кожную ночку на зорку дзівіцца буду ў далёкім краю. Гляненьшы раз на яе, у расстанні там з ёй зліём мы пагляды свае. Каб хоць на міг уваскрэсла каханне. Глянь іншы раз на яе. Хто ж натхніў Максіма Богдановіча на напісанне гэтага верша? Даследчыкі творчасці паэта сыходзяцца на думцы, што, хутчэй за ўсё, верш-раманс прысвечаны сястры сябра, аднакласніка Максіма Богдановіча Рафаіла Какуева Ганне Какуевай, у якую быў закаханы паэт. Іх ядналі духоўныя інтарэсы, захапленне літаратурай, музыкай. Яна была натурай тонкай, далікатнай, што таксама мела немалаважнае значэнне, бо такім быў і сам паэт. Паміж маладымі людзьмі успыхнула каханне. Іх дарогам не суджана было сысціся. Якія ўражанні выклікаў у вас верш? Якія вобразы і малюнкі ўзніклі ў вашым уяўленні? Пастаўце відэа на паўзу
і выканайце заданне ў рабочым сшытку. А потым праверце сябе. Твор пачынаецца ўспамінаннем пра ўбачаную зорку Венеру. Яна выклікала згадкі, звязаныя з каханнем. Астатняя частка верша – зварот лірычнага героя да яе, расказ пра гісторыю іх кахання і неабходнасць расстання, заклік помніць пра гэты шчаслівы час, хоць калі-нікалі перажываць яго нанова. Сімвалам кахання ў рамансе выступае Венера. Краса вечернего неба, яна настолько моцно уплывая на внутренний стан человека, что может нават з'яднать позерки и почутці закаханных людей, якія знаходятся у расстанні. Подумайте, яким эпитетом можно вызначить настрой верша? Эпитетом светлый. Читаючи верш, уявляешь в отблеск светла далекой зорки Венеры, якая символізуе каханне. Знайдзіце і вызначце, якімі яшчэ вобразна-выяўленчымі сродкамі карыстаецца Максім Багданович у вершы. Пастаўце відэа на паўзу, запоўніце прапанаваную табліцу ў рабочых сшытках. Герой чакаў надыходу кахання. Яно развівалася патаемна, але было палкім і моцным. Лірычны герой твора, юнак, засмучаны тым, што павінен расстацца з любай дзяўчынай. Ён абяцае, што ў далёкім краі, куды едзе, усё сваё жыццё будзе помніць каханую. Пра яе будзе напамінаць і Венера, якой, безумоўна, вядома пра пакуты разлучаных сэрцаў. Высакароднае пачуццё закаханага, боль ад расстання з любімым чалавекам, прызнанне ў нязменнай адданасці яму па-мастацку дасканала выказаны ў рамансе, кананічная форма якога патрабавала ад паэта вобразнасці параўнання, далікатнасці, такту. Закаханы балюча ўспрымае вымушанае расстанне, разумее, што яно пазбавіць яго адчування паўнаты жыцця, пасее нуду. Лірычны герой, з аднаго боку, прымае наканаванасць лёсу, бо доля судзіла ім быць разам. З другога боку, прагне быць каханым, заклікае сваю абранніцу не забываць пра хвіліны шчасця, перажытыя сумесна, вяртаць іх, гледзячы на зорку Венеру. Давайте разам вызначым вершаваны памер твора. Для гэтага трэба паставіць націск у словах, прасачыць, як чаргуюцца націскныя і ненаціскныя склады, успомніць віды стоп. Паглядзіце, якая схема атрымліваецца. Як бачым, на схеме трохскладовая стапа з націскам на першым складзе – дактыль. У радку тры поўныя стапы і адна няпоўная. Вершаваны памер паэтычнага твора – трохстопны дактыль. У чым сакрэт папулярнасці гэтага твора? Ён кранае глыбокай задушэўнасцю, душэўнай чысцінёй, праўдзівасцю выказаных пачуццяў. Паэт свядома ставіў перад сабой задачу – даказаць, што беларуская мова прыдатная да самых вытанчаных рытміка-інтанацыйных і страфічных форм сусветнай паэзіі. І гэта яму ўдалося. Паэт знайшоў простыя і адначасова прыгожыя, велічныя словы, зразумелыя кожнаму. Верш нібы просіцца стаць песняй, бо вызначаецца поўнагалоссем. Музыкальная фарбоўка, зліваючыся з сэнсам радкоў, надае вершу нейкі светлы сум. Вершаваныя радкі нібы ахінуты вэлюмам таямнічасці. Хто ён, хто яна, мы не ведаем. Але так і патрэбна ў рамансе. Лёгкім, ажурным,
паэтычным збудаванні, поўным сугалосся і музыкі. Паспрабуйце ўзнавіць радкі верша. Памятайце, вы заўсёды можаце паставіць відэа на паўзу. Праверце, наколькі правільна вы адказалі. У раманса «Зорка Венера» асабліва прыгожая гісторыя і шчаслівы лёс. Музыку для яго напісаў кампазітар Сымон Рак Міхайлоўскі. Але хутка раманс стаў настолькі папулярным, што яго пачалі лічыць народным. І гэта найвялікшая ацэнка вартасці твора. Прапаную вам паслухаць гэты музычны твор. Каб замацаваць свае веды, звярніцеся да тэксту вучэбнага дапаможніка на старонках 76-78. Азнаёмцеся з відэазапісам песні «Зорка Венера» ў выкананні Валерыя Дайнекі. Падумайце, ці адпавядае яе мелодыя зместу і інтанацыі верша Максіма Багдановіча. Завяршаем мы цытатай Максіма Багдановіча. Ціхае, глыбокае захапленне выклікаюць творы, якая спусцілася на зямлю з вышыні стагоддзяў і робіць нас даверлівымі, шчырымі, прыгожымі, духоўна багатымі і чуйнымі не толькі да радасці, але і да суму, роспачы, тугі, усяго таго, што нясе ў сабе магічная праўда кахання.